No. Казимир злодей. Tak, Aniu, słucham. Так, Аня, слухаю. Tak, Так, załatwiłem мольберты wszystko маю, załatwiłem. маю Tak. все. No to wiesz, ale На то, autobusy як nie одно będą brali po to, привезти żeby мольберты, sztalugi przewieźć. автобус не замовить. No, tak, tak, Так, oczywiście. безумовно. No, no na razie З z Panem Богом, Bogiem. Trzymaj się. тримайся. Kiedyś byłem takim człowiekiem Калісьці я ślepym, быў чалавекам zagubionym, сляпым, bojącym się прапашчым, podruchów dobroci, баяўся выказваць życzliwości добрыя do пачуцці kogokolwiek. да іншых. Wszędzie wyczuwałem Паўсюль podstęp, падазраваў wszyscy пасткі, oszukują, kłamią ману, i tak dalej. падумаў, Wszyscy што tak ўсе так postępują i робяць, wszyscy są усе tacy. аднолькавыя. Rzeszowskie Таварыства дапамогі святога брата Альберта ў Жэшуве. Dalej na kuchni? Працуеш па-ранейшаму? На кухні? Не. А зараз на сацыяльнай працы. Дапамагаю даглядаць хворых. Aha, nie, no to super. Вельмі добра. A dużo was, А многа вас тут зараз? dużo was tu teraz jest? 95. 95. 95? No, to nie jest tak źle. Неблага. А было No nie, 128. no to w zimę to А pewnie. было nie? зімою. Ці ж не так? No. Пад свята будзе не больш за 60. No tak. Усё будзе па-людску. No to wiadomo. Wiadomo. O co chodzi jest. Tak. Дзякуй за No ўсё. nic, dzięki Усяго za wszystko. добрага. Zdrowionka. No również, wszystkiego dobrego. Dla mnie bezdomność Бяздомнасць to jest właśnie odkrycie. для мяне пакоры гэта праява ў жыцці. пакорлівасці ў жыцці. Człowiek bezdomny to nie jest człowiek Бяздомны позbawiony чалавек не honoru, пазбаўлены гонару, амбіцый, амбіцый, marzeń, мар, planów. планаў. Jest to Чалавек człowiek бездапаможны, opiereszowany не мае niemocą, эмоцый bezsilnością, супрацьстаяць poradzeniu sobie цяжкасцям z trudami жыцця.
Фильм Казіміра Паўлоўскага «Бяздомнасць». Бездомność. Бяздомнасць – гэта выбар альбо няўдалае жыццё? Пагарда, залежнасць ад згубных звычак, падзенне, як цяжка паўстаць з такой багны. I powstać z takiego bagna. Ja już w 5 klasie legalnie Я пачаў паліць дома ў 5 класе. А з бацькам хадзіў піць піва. А бацькі перасталі быць для мяне аўтарытэтам, а важней для мяне былі сябры. Dno moralne. А маральную мяжу я перакрочыў, калі ўшчыніў дома сварку, каб узяць грошай з тых, што хворая маці схавала. Яна страціла прытомнасць, а хуткая дапамога адвезла яе ў шпіталь, а я вынес з дому цэнныя рэчы і пайшоў напіцца. Потым былі вуліца, лесвічныя пляцоўкі, часцяком ляжаў у цэнтры гораду, забруджаны сваімі ж ванітамі. Усе ад мяне адхіляліся. Ненавідзеў людзей, ненавідзеў свет, ненавідзеў сябе. Трапляў у турму. Ад першай адсідкі мяне выратавала амністыя ў 70-е гады. Тады і адчуў сябе бяскарным, думаў, што магу рабіць што заўгодна, а ў турму не траплю. А калі памерлі бацька з маці, то пачаў трапляць у турму, часам нават і без прысуду. I powiem tak, że w sumie to były wyroki różne, po prostu czasami nawet mnie nie skazywano. Po prostu umarzano. Усяго за кратамі я прасядзеў 13 гадоў. Ale tak w sumie przebywałem 13 lat. I to nie był, А выходзіў, садзіўся, а выходзіў, садзіўся, быццам на каруселі якой. Wszystkie instytucje zameldowały. Афіцыйны адрас у маіх паперах быў пазначаны так. W papierach Вуліца Мар'яна Вудкі, 66. Галінюўская турма. Taki miałem po Такі ў prostu мяне быў status. статус.